Здагадайцеся з 3 разоў, што рабіла расійская імперія падчас вясны народаў, пакуль у Еўропе фармаваліся нацыі. Ніколі не здагадаецеся, яна бачыла ў гэтых працэсах пагрозу. Бо гаворка ішла не пра асобныя бунты, а пра новую ідэю, што народы маюць права самі вырашаць свой лёс. Імперія адказала на гэта не дыялогам, а кантролем. Узмацнілася цэнзура, абмежавалі свабоду думкі і адукацыі. Пачалася яшчэ больш актыўная русіфікацыя. Расія не проста назірала за падзеямі ў Еўропе, яна ўдзельнічала ў прыцісненні паўстанняў, бо разумела, калі гэтая ідэя пераможа, імперія не ўтрымаецца. А пасля паўстання 1863-64 гадоў рэпрэсіі закранулі ўвесь рэгіён. Канфіскацыі, высылкі, закрыццё школ, забарона мовы, знішчэнне мясцовай эліты. У Польшчы імперія карала паўстанцаў, а на беларускіх і літоўскіх землях яна пачала знішчаць саму магчымасць нацыянальнай ідэнтычнасці.